Белы май. Альжбета Францаўна Кудзёлка у тыя дні даўным-даўно была дзяўчына як вясёлка, уся свяцілася ажно. Жывога розуму дзяўчына і шчодрай ласкавай душы, а гляне карымі вачыма на дзецюка, прапаў пішы. У педвучылішчы сталічным яна выдатніцай была. Яшчэ і талент ёй музычны прырода матухна дала. На лыжках грала вельмі хвацка, як забразгоча польцы ў такт. На вечарынцы інтэрнацкай маэстра сам не змог бы так. «Во, шэльма дзеўка, во, зараза!» – гукаўся й той пад перамірг. І сказ гучаў не як абраза, а як прызнання светлы міг. Такою з лыжкамі і ўбачыў яе Сцяпан у першы раз і заварожаны няйначай па-за плячмі ў сяброў завяз. Сюды да будучых настаўніц ва ўтульны чысты інтэрнат іх Юзік Бэнс прывёў на танцы, у гэтай справе зух і хват. Сцяпан, пакуль яна іграла, глядзеў не зводзячы вачэй. Адсюда музыка гучала, усё званчэй, усё званчэй. Калі ж нарэшце полька змоўкла, дзяўчына ўстала даць паклон, усе запляскалі навокал, не зварухнуўся толькі ён. «Альжбеце брава, брава, Аля!» – завыгукала ўся гурма. Альжбета? Дзіўна як назвалі бацькі, забытае імя. Вядучы рэй лабасты хлопец гукнуў: «Цяпер жаночы вальс!» Каля вячоркі ўзнікла постаць: «Я запрашаю ў танец вас!» Сцяпан як быццам прабудзіўся. Глядзіць, Альжбета перад ім. Ад неспадзеўкі разгубіўся, хацеў адмовіцца зусім. Але ў апошняе імгненне кіўнуў на згоду галавой. І не сказаць, каб зграбна вельмі, на круг брушчаты выйшаў з ёй. О, першы вальс! Павек забыцца не зможа той паднебны ўзлёт. Як лёгка з ёй было кружыцца, адчуўшы ў сэрцы веснаход. Як далікатна, нібы пёрка далонька ўлеглася ў руцэ. Як звабна блізка, нібы зорка радзімка ззяла на шчацэ. «Вы нейчы госць тут?» – запытала. «Не, мы зайшлі к вам проста так». Язык яму як завязала, адно глытаў сухі камяк. Хоць меў прыгожы голас звонкі і быў не з роду маўчуноў, ён не знаходзіў для гаворкі зачэпкі добрай вартых слоў. «А вы ігралі як артыстка!» Знямогся ўрэшце ён маўчаць і ўбачыў. Сонечная іскра ў карых бліснула в вачах. Кранула водзывам ягоным. «Ды што вы, так, дурэць люблю!» Тут абарваўся вальс, і гоман спусціў іх з неба на зямлю. Музыка ўпараны на крэсла баян паставіў. «Перакур!» Сцяпан туды рвануўся з месца. «Дазвольце мне сыграць пакуль!» Мо ад няёмкасці хлапечай уздумаў гонар апраўдаць. Ускінуў дзве шляі на плечы і зходу ўрэзаў, як аддаць. «Эге!» – адразу ўсе адчулі. «Вось гэта ўзровень, гэта клас!» Аж пыл пайшоў па вестыбюлі, так завіхрыла полька ўраз. Што праўда, сам музыка трохі занерваваў і ўмерыў дух. Альжбета, лыжачніца, у скокі з нахабным бэнсем выйшла ў круг. Але заўважыў, хоць дзяўчыне і сыпле ўсмешкі Юзік хват, а ўсё ж яна не ды і кіне, на баяніста зірк пагляд. Пасля яго шалёнай полькі Альжбета знікла неўпрыкмет. Калі не ўгледзеў ён, а толькі застаўся ў сэрцы гулкі след. Такі гарачы след трывожны, што ён пачаў шпацыраваць ля інтэрната вечар кожны, а раптам выпадзе спаткаць. Ну дык і выпала нарэшце.
З сяброўкай дылдай пад руку яна аднойчы выйшла з весніц, якраз насустрач дзіваку. Сцяпан сумеўся, разгубіўся, пракляты сорам, каб ты шчах. Даў добры вечар і спыніўся, з мальбой і радасцю ў вачах. Яны таксама крок стрымалі, лілася з вокон гамана. Вы так прыгожа ў нас ігралі, сказала шчыра, не яна. Прыходзьце зноў, абавязкова. Штось дылдзе рупіла самой. Яна ж ні слова, ні паўслова, але глядзела, Божа мой. Як на яго яна глядзела, з якой прадоннай глыбіні, якая светлая надзея пускала ў сэрцы карані. Ледзь дачакаўшыся суботы, Сцяпан паддаўся в інтэрнат. Адзін, і шмат іграў за хвоты, і танцаваў з Альжбетай шмат. Але сказаць ёй хоць намёкам, чаго прыйшоў ён зноў сюды, чаго блукаў ля іхніх вокон, не змог музыка малады. І ён рашыў пакарыстацца вядомым спосабам старым, прызнацца ў вершы і на танцах аддаць лісток ёй, а затым ужо што будзе, тое будзе, ва ўсякім разе будзе знаць. 3 дні мазгі мазолі ўтрудзіў, каб як найлепей напісаць. У рыфму ён яшчэ са школы грашыў, умеў цаляць як след, і вось на лісціку васковым амаль класічны трыялет. Ты сэрца мне ўсхвалявала, як краска першая вясной, на ціхай просецы лясной. Ты сэрца мне ўсхвалявала. Пасля іх будзе тут нямала, цвісці, буяць, зырчэць красой. Ты ж сэрца мне ўсхвалявала, як краска першая вясной. Перачытаў 100 раз, не меней, рашыў, і вдруг бы падышло, і на грудной паклаў кішэні, каб лёгка выхапіць было. Назаўтра ж вечарам у танцы пад шоргат ног, пад гоман гам, ён у кішэньку сунуў пальцы, сказаў: «Вазьміце, гэта вам». І чуе: «Мне? Але навошта? Не разумею, што за жарт». Зірнуў, бы хтось яму бязбожна чабэхнуў кіпенем у твар. Ён не лісток дае з блакноту, дзе ёй прызнанне ў вершы сплёў, а глянцавітую банкноту, ні больш, ні менш, на 100 рублёў. Паблытаў гад, ляжала ў той жа малой кішэньцы на грудзях. Якая ганьба, стыд, о Божа, які канфуз, ды пры людзях. Даруйце, згроб купюру ў жменю, і ў звері ледзьве не бягом. Яна на ганак праз імгненне, а там на вулку наўздагон. «Сцяпан, верніцеся!» гукнула. «Прашу, верніцеся! Сцяпан!» Спыніўся ён, душа пачула, ад сэрца голас не спадман. «Вы трохі дзіўны, выбачайце, чаго з-за дробязяў цякаць? Забудзьце ўсё і не зважайце. Я вам хацеў вось гэта даць». І ён падаў ёй невялікі ў чвэртку складзены лісток. Яна ўзяла і для прыліку зірнула ў прыцемку. «Сцішок? Вы не цяпер, вы потым гляньце», ён сарамліва папрасіў. Яны вярнуліся на танцы, як быццам іншыя зусім. Як бы на іх лягла ўжо мета, якогось кону аднаго. І цэлы вечар той Альжбета не пакідала ўжо яго. На цёмнай лесвіцы вячэрняй акно расчынена ў прастор. Увесні горад, да свячэння агнёў і зор, агнёў і зор. Уночы будзе навальніца, ён бы сабе сказаў услых. Яшчэ сакрэт і таямніца, усё, што ўзнікла паміж іх. Але ўжо з моцнае далоні не вырываецца далонь, але ўжо хіліцца да скроні, нібыта ў лёгкім хмелі скронь.
І слова згоды ўжо трапеча на смяглых вуснах, без умоў, што не далей як заўтра ўвечар яны спаткаюцца ізноў. Сляпы ад шчасця ў май той белы, калі шугаў паўсюдна без, не знаў Сцяпан, што да Альжбеты тады ж прыліп і Юзік Бэнсь. Ды не на жарт забрала Бэнся. Амбітны, хцівы сэрцаед у інтэрнат зайсці ўжо меўся, каб на яе патрапіць след. І як жа вырачыў ён вочы, як напнуўся цецівой, калі яна сама аднойчы да іх заглянула ў пакой. Яе прывёў Сцяпан і проста сказаў, не ўмеючы хітрыць: «Мая знаёмая і госця, прашу ласкавымі вас быць». Найлепей Юзік просьбу ўважыў, ласкавы быў аж цераз край. І шчодра досціпы адважваў і згатаваў імгненна чай. Адшчокнуў ключыкам куфэрак і тут жа ахне слабы пол. Кулёк не нейкіх там цукерак, а мішак высыпаў на стол. Альжбета ахнула, канешна. Ніхто ёй мішак не купляў. Бэнсь звысака глядзеў належна. «Частуйся, семачкі, маўляў». «Яшчэ не гэткае зазнаеш», прасіўся довад з языка, «калі, вядома, розум маеш і прэч адшыеш вахлака». Калі ж яна Сцяпану ўрэшце шапнула: «Нам ісці пара», зніякавеў, застыў ва ўсмешцы нядобрай, як аскал тхара. «Не, з гэтым я не прыміруся, і ты не радуйся, дружок. На ўсё пайду, свайго даб'юся, ты будзеш сцёрты ў парашок». Услед за імі з інтэрната на вулку выйшаў злы, як звер, і прама ў будку стона брата, дзе лёв даваў і на павер. Сядзеў за столікам дапозна, за кухлем кухаль асушаў, і чым далей, тым болей грозна план помсты ў думках вырашаў. «Ну хто такі Сцяпан Вячорка? Паршывы конь у табуне! Чаму ж павінна гэта зорка свяціць яму? Чаму не мне? Абдзірту з віцебскай глыбінкі! Калі паштэт яе му смак, ён здыхля душыцца ад слінкі, глядзіць у рот мне, як жабрак! Ды і наогул, чым ён знаны, каб мог супернічаць са мной? Не, гэны яблычак крамяны я даб'ю любой цаной».